Вітаю, шановне гаспадарства, вы на канале Рацыя. Наперадзе нас чакае шмат цікавых і гістарычных падзей, таму падпісвайцеся на канал, стаўце падабайкі, калі для вас гэта бяспечна, каб быць у курсе асноўных падзеяў. Ну што ж, а сёння з намі на сувязі кіраўнік НАУ, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета і дэлегат каардынацыйнай рады Павел Латушка. Павел Павлович, вітаю вас, рады бачыць. Добрый дзень, вітаю вас і ўсіх гледачоў і слухачоў. Рация. Ну што ж, парад прайшоў у Маскве, Зяленскі яго ўсё ж такі дазволіў правесці, і вось падчас параду Пуцін заявіў, што вайна ідзе да завяршэння. І вось цікава, а на вашу думку, а што будзе далей, да чаго рыхтавацца беларусам? Ці не стане наша Беларусь, скажем так, разменнай манетай у гэтай вайне? Ну, вы ведаеце, парад, конечно, гэта сорам. Гэта выглядала вельмі дзіўна, дзікавата, да, тое, што ўпершыню за апошнія 20 гадоў без узбраенняў адбыўся гэты парад на Чырвонай плошчы. Гэта прадэманстравала слабасць Расійскай Федэрацыі. Я думаю, што гэта зразумелі не толькі на захадзе, але гэта таксама зразумела і расійскае грамадства, што на сённяшні дзень не вельмі добрая форма, выпраўка ў кіраўніцтва Крымля. Конечно, адметнасцю было тое, што маршыравалі паўночныя карэйцы, да? Добра, што там не было хаця бы беларускіх войскаў, да? Але Лукашенко, конечно, быў. Я думаю, што калі Пуцін выступаў, яшчэ можна было бы зразумець першую частку яго выступлення, калі ён адносіўся да гісторыі другой сусветнай вайны, или как в савецкай гістарыяграфіі хутчэй называюць вялікай айчыннай вайне, і да мінуты маўчання, вось да хвіліны маўчання можна было бы і спыніцца, але ён перайшоў усё ж таки на сваю спецыяльную вайсковую аперацыю, а фактычна агрэсію, юрыдычную агрэсію супраць суседняй дзяржавы Украіна. І тут ён паспрабаваў ідэалагічна правесці лінію, якая звязвае падзеі, нібыта звязвае падзеі 1941-1945 гадоў з тым, што адбываецца сёння на Украіне. Конечно, гэта непрымальна, конечно, гэта жудасна і нічога агульнага з праўдай не мае. І гэтая, конечно, ідэалагічная вось лінія, звязка, яна выглядзіць, ну, ненатуральна, да, цынічна, я бы сказаў нават так. Тое, што пасля ён сабраў прэс-канферэнцыю для журналістаў і заявіў о том, што вайна можа хутка быць завершана, можна разглядаць з двух бакоў. З аднаго боку, это зноў жа такі такая інфармацыйны пас Злучаным Штатам Амерыкі. Глядзіце, я ж заўсёды за мір, да, ён нават кажа, ну я ж запрашаю Зеленскага. Калі Зеленскі кажа, што ён хоча перамоў, так калі ён ініцыятар, то няхай прыязджае ў Маскву. Зразумела, што ніколі Зеленскі ў ніякую Маскву не паедзе. Это таксама выглядае вельмі цынічна і анекдатычна, да, то есть такая сабе прапанова: прыязджай у сталіцу ворага, да, які на цябе напаў, каб можа яшчэ на калені стань, да, і папрасі міластыні. Нет, ну але з аднаго боку гэта можа быць пас, як я сказаў, Злучаным Штатам Амерыкі, але з другого боку вельмі цяжкая сітуацыя ў эканоміцы Расійскай Федэрацыі, і гэта бачна неўзброеным вокам, як кажуць, да, эканоміка падае, сам гэта прызнаў Пуцін на нарадзе, апошнія дадзеныя, якія напублікавалі, падзенне валовага ўнутранага прадукта 1,8%. Гэта шмат. Зразумела, што крыніц для росту эканомікі няма. Заходнія рынкі зменшыліся для магчымай продажы расійскіх тавараў і не будуць павялічвацца, бо ўведзены 20-й санкцыйны пакет, а ён вельмі моцны, ён так назапашанага эфекта будзе, ён пачне працаваць вясной наступнага года, так уже на поўную катушку, а яшчэ рыхтуецца 21-й санкцыйны пакет. Усё гэта, конечно, дае як бы ціск на эканоміку, і мы бачым, што нават усерасійскі цэнтр, як он, ЦИОМ, да, вывучэння грамадскай думкі, гэта дзяржаўная установа, дае падзенне рэйтынга Пуціна. Там штосьці з 80% до 60+%. Мне вось узнікае пытанне, калі дзяржаўны цэнтр, да, ну, як у Беларусі таксама існуюць, яны ж кантралююцца Крамлём. Хтосьці ў Крамлі прыняў рашэнне апублікаваць падзенне рэйтынга Пуціна, а калі гэта будзе незалежны даследчыцкі цэнтр, які грамадскую думку вывучыць, там дадзеныя могуць быць яшчэ горшы. Я перакананы, што Пуцін на стале гэта мае. Ён мае не толькі в ЦИОМаўскія дадзеныя, але таксама і абсалютна незалежны, як рэальна выглядае сітуацыя. Таму вайна не папулярна. Вось у меня была недавно размова з адным заходнім дыпламатам. Ён мне сказаў, што ён быў у Маскве, у Санкт-Петербургу, і ён мне сказаў, што ўражанне такое, вось меркаванне, як у людзей, калі кантактуешся з тымі, хто жыве ў Маскве, у Санкт-Петербургу, што ўжо няма ніводнай сям'і у Маскве і Санкт-Петербургу, якую бы не закранула вайна.
То есть ёсць альбо ахвяра уже ў гэтай сям'і, альбо паранены, альбо нейкія іншыя негатыўныя наступствы. А ідэалогія, як бы падыход Пуціна на пачатку гэтай вайны быў які? Мы ж памятаем, гэта браць людзей з рэгіёнаў, малых народаў, нацыянальнасцяў, ну умоўна там, не абражаючы нікога там, да, башкіру, там, ці татару, ці чукчаў, да, гэта не будзе ўплываць на галоўныя палітычныя цэнтры, дзе могуць адбывацца рэвалюцыйныя працэсы. Дзе можа адбыцца рэвалюцыя? Ну, у Маскве альбо ў Санкт-Петербурге. Каб не датыкацца да гэтых людзей, бралі з рэгіёнаў. Ну, там, няхай яны там пагібаюць, да, але ўжо аказалася на 5-й год вайны, што это ўжо і датычыць у тым ліку эліт расійскіх, якія пражываюць у сталіцы. Ну, я думаю, што таксама размова можа зараз ісці, на жаль, пра Мінск-3. Я думаю, што гэтая тэма стымулюецца Лукашэнкам падчас размоваў з Пуціным. Не выключаю, што Пуцін пра гэта размаўляе з дэлегацыяй амерыканскай, якая, дарэчы, плануе прыехаць зноў у Маскву. І аб гэтым Лукашенко размаўляе і з Джонам Коулам, спецыяльным пасланнікам прэзідэнта США ў Беларусі. Вы кажаце пра тое, што магчыма, на вашу думку, што адбудзецца Мінск-3, то бок перамовы па заканчэнню вайны могуць прайсці ў Менску, там, скажем, цягам некалькі месяцаў, так? Я думаю, што гэта вельмі хоча Лукашенко. Я думаю, што гэта не выключае Пуцін. І амерыканцам гэта будзе нармальна, бо ім, в прынцыпе, не важна, дзе адбудуцца перамовы. Яны нават гатовы былі Зеленскаму сказаць, няхай едзе ў Маскву. Ім усё роўна, да? Але калі прапануецца гэты варыянт, то гэты варыянт для амерыканцаў будзе прымальным, і яны пачнуць ціснуць на Кіеў, каб гэты варыянт быў рэалізаваны. Дарэчы, Зеленскі вось сёння ці учора ён рабіў заяву, што ён выключае перамовы ў Маскве. Гэта ўжо другі раз. Ён час ад часу кажа, заўсёды казаў, што ён выключае перамовы ў Маскве, і нават была калісьці фраза «і тым больш у Беларусі», альбо і ў Мінску, ён так кажа, бо разглядае ў гэтым кантэксце Беларусь як краіну агрэсара у адпаведнасці з міжнародным правам. Але вось учора ці пазаўчора была яго заява, ён уже пра Мінск зноў не сказаў. Ці гэта выпадковае? Ну, будем спадзявацца, што выпадковае. А можа і не выпадковае. Я думаю, што амерыканцы таксама могуць даваць сігналы Зеленскаму «ідзі на перамовы ў Мінск». Так што гэтая тэма можа дзесьці там плаваць і абмяркоўвацца. Павел Павлович, а як вы асабіста ставіце да таго, што перамовы могуць прайсці ў Менску, і так званы Менск-3 пройдзе? Вось ваше асабістае меркаванне. Гэта добра для, скажем так, і дэмакратычных сілаў, і ўвогуле для беларусаў, альбо не? Скажу так, калі у меня была сустрэча з амерыканскімі дыпламатамі, я ім шчыра сказаў, што нават тройчы паўтараў падчас гэтай сустрэчы, для мяне, як для беларускага палітыка, як для беларуса, непрымальна сітуацыя пабачыць Лукашэнку ў Белым доме, да, у авальным кабінеце. Вось зараз жа таксама размовы ідуць, да? Учора Трамп напісаў «мой сябар Александр Лукашенко», вось такі сябар, да? Скажы, хто твой сябар, да? Не ведаю, як можна называць Лукашэнку сябрам, да? Непрымальна. Але, конечно, гэта не мы рашаем. Гэта вырашаеце вы, Злучаныя Штаты Амерыкі. Вы дзяржава, супердзяржава, і тут які наш уплыў. Але калі разглядаць варыянт тэарэтычнай паездкі Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты Амерыкі, то яго трэба проста, прабачце, вымыць і вычысціць. Якім чынам? Гэта значыцца спыніць усе рэпрэсіі, вызваліць усіх палітзняволеных. Я ўсё роўна, скажу так, буду супраць такога візіту, як беларускі палітык. Але гэта хоць нейкім чынам можна растлумачыць, да? Ну вось паехаў, ну хаця бы людзі не церпяць у турмах, да? Што тычыцца адваротнай схемы на Мінск-3, конечно, гэта суб'ектызацыя Лукашэнкі, гэта прызнанне яго ўжо будзе на больш высокім міжнародным уровні і статуса. Ён не з'яўляецца абраным прэзідэнтам, а самапрызначэнцам, а ў якасці кіраўніка дзяржавы, не толькі функцыянальна, а фактычна это будзе і публічна, в нейкім сэнсе, можа, юрыдычна можна разглядаць. І гэта вельмі сістэмна мяняе ўсю палітыку, калі гэтыя перамовы адбудуцца ў Мінск-3. Палітыку з боку Еўрапейскага Саюза, палітыку зноў-такі Злучаных Штатаў Амерыкі, якая ўжо і так, як мы бачым, мяняецца. Таму для нас, конечно, это непрымальны варыянт. З іншага боку, калі гэтыя перамовы немінуема павінны адбыцца ў Мінску, ну тады таксама пастае пытанне. І што, Лукашенко просто атрымае такі падаруначак, да, стане пасярэднікам? Не. У нас шмат рэпрэсаваных людзей. У нас не толькі сядзіць у турмах тысяча палітзняволеных. У нас мы з вами сотні тысяч людзей рэпрэсаваны, бо нас выкінулі з краіны, узбудзілі крымінальныя справы, 6,5 тысяч экстрэмістаў, да, колькі тэрарыстаў, да, судовыя рашэнні завочныя прынятыя, да. Што мы з гэтым будзем рабіць? Арыштаваная маёмасць, немагчыма атрымліваць пашпарты, прадаўжаць пашпарты.
Што мы будзем з гэтым всім рабіць? І вось тут узнікае пытанне, ну калі гэта немінуемы працэс, я кажу, я супраць, ну тады Лукашенко павінен выканаць хутка вельмі сістэмныя крокі, каб змяніць гэтую сітуацыю. Альбо не павінна адбыцца гэты Мінск-3. Трэба тады скарыстацца нам з гэта. Я спадзяюся, што ўсё ж такі амерыканцам сумленне прачнецца, а ў еўрапейцаў будзе прынцыповая пазіцыя ўвайсці ў гэтыя перамовы і дабіцца гэтых зменаў. Ну інакш тады што нам верыць з вами застаецца, правда, што ўсё бізнес як заўсёды і ўсё прадаецца і купляецца. Рацыя. Павел Павлович, вот зараз у розных крыніцах пишут, что у Беларуси ідзе такая барацьба, и Лукашенко спрабуе прыбраць людей, якія выступаюць за русский свет. Ці ёсць у вас такая інфармацыя? Гэта першае. І другое, ці патрэбен зараз Путіну Лукашенко, вось якраз менавіта перад Мінск-3? Я неаднойчы казаў і публічна казаў КГБ. Слухайте, вы з намі вайну вядзіце? Так мы ж за Беларусь незалежную, да. Мы разыходзімся з вами. Вы хочаце жыць у таталітарнай дзяржаве, але ўсё ж такі дзяржаве. А мы хочам жыць у дзяржаве Рэспубліка Беларусь, але дэмакратычнай дзяржаве. Так вы з кім весці павінны барацьбу? З тымі, хто знішчае дзяржаўнасць нашу, з рускім мірам. Ну, неаднойчы казаў, вось на гэта тратьце ваш ресурс, а не барацьбу з намі. Конечно, Лукашенко зараз нема таких, можа, перадумоў, што можа быць скінуты вось у гэты момант, там, да? Але сітуацыя таксама жа цяжкая, эканамічная. І все будзе залежаць ад таго, калі скончыцца вайна, як скончыцца вайна і ў якім стане будзе далей Расія. Расійская эканоміка знаходзіцца ў цяжкім стане. І Лукашенко бачыць, што Расія трошкі слабшая, і таму гэты час, магчыма, ён выкарыстоўвае для таго, чтобы правесці вот эту зачыстку, хаця бы нейкую мінімальную, касметычную. Там же няма радыкальных зменаў. Ну, калі Газманов прыязджае ў Мінск і пае на цэнтральнай, спявае на цэнтральнай плошчы афіцеры там за Расію, да? Ну, прабачце, а тут кажуць, Лукашенко за чыстку робіць рускамірскіх. Ну, так ты ж на плошчу галоўную выводзіш і за Расію усе спяваць павінны, да? Ну, таму ён дзесьці гэтай касметычную зачыстку спрабуе зрабіць. Але з другого боку, ці з'яўляецца гэта стратэгія? Не думаю, бо калі ён даў згоду зараз адкрыць аддзяленне посольства Российской Федерации ва ўсіх абласных гарадах, Россотрудничество ва ўсіх абласных гарадах. Ну і зачысціў ён, умоўна кажучы, там некалькіх афіцераў, якія скончылі там расійскія ВНУ і павесілі себе сцягі ў кабінетах расійскія, да? Зараз знялі, спужаўшыся, як кажуць крыніцы, да? Але сістэмна ідэалагічных зменаў не адбываецца. Трэба праводзіць нацыянальна арыентаваную палітыку дзяржаўную, беларускую палітыку дзяржаўную. А ён праводзіць все роўна палітыку ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Адключыць трэба расійскія тэлеканалы, бо ўсе глядзяць рускія каналы. Усе захапляюцца зоркамі эстрады рускімі, артыстамі рускімі. Ну гэта ж заўсёды была праблема, да? Што нават рэалізацыя фільмаў на Беларусьфільме была звязана з тым, ёсць ці там расійскія зоркі. Калі расійскія зоркі, ну тады так, а беларускі нам не патрэбны. Так што тут нема сістэмных зменаў. Касметыка, ну і што она дае? Ну, можа, Лукашенко памяншае сабе персанальна нейкія пагрозы. Каб яны, гэтыя людзі, былі выкарыстаны ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі, каб скінуць Лукашенко ад улады. Пакуль Лукашенко выконвае тое, што трэба Пуціну, ніхто яго чапляць не будзе. І ён таксама гэта разумее. Павел Павлович, вось на днях выйшаў на волю Анджэй Падшобу, цудоўная навіна, і стала вядома, што зусім хутка Коул у чарговы раз прыедзе ў Менск. Чаго нам чакаць ад чарговага візіта Коула? І як вы мяркуеце, ці будзе, скажем так, адліга ў адносінах паміж Беларуссю і Польшчай? Магчыма, маеце інфармацыю пра тое, што цягнікі могуць пайсці з Менска ў Варшаву. Як вы мяркуеце? Візіт Коула, конечно, важны, і, напэўна, ён будзе выніковы. Я думаю, што ўжо гэты трэк не спыніцца, да? І Лукашенко зацікаўлены ў тым, каб мець адносіны з Злучанымі Штатамі Амерыкі, тым больш ён марыць паехаць у ЗША, ён марыць арганізаваць Мінск-3, таму, напэўна, будзе далей ісці на вызваленне. Я думаю, што гэта для нас усіх добрая навіна.
Вельмі бы спадзяваўся, чтобы Коулу ў год жанчын удалося вызваліць усіх жанчын палітзняволеных як мага хутчэй, да? Можа і больш людзей. Я думаю, што для амерыканцаў важна гэта рэалізаваць. Чаму, у тым ліку, чаму можна зразумець, Трамп піша тыя непрымальныя словы для нас. Сябар мой Александр Лукашенко, шаноўны там прэзідэнт, да? Ён хоча дасягнуць мэты вызвалення ўсіх палітзняволеных да выбараў у Кангрэс. Выбары ў Кангрэс лістапад. Зараз рэспубліканская партыя губляе ў рэйтынгах, Трампа рэйтынг вельмі нізкі. Як яго падмацаваць? Адным, можа, конечно, я тут не хочу пераацэньваць гэтую сітуацыю, але ўсё ж таки гэта будзе плюсам для рэспубліканцаў заявіць, глядзіце, мы ў адной дыктатарскай краіне вызвалілі ўсіх закладнікаў, да, палітычных закладнікаў. І гэта яны хацелі б дасягнуць да лістапада. Не забываем, што ў Джона Коула мандат толькі на 1 год. Ён не прайшоў узгаднення ў Сенаце. І наколькі я разумею працэдуру прызначэння спецыяльных прадстаўнікоў, то прэзідэнт ЗША мае права прызначаць толькі на 1 год. Мае права прызначыць, вось думаю, што не. Якраз на 1 год, і все, мандат заканчивается. Коула 10 таксама ў лістападзе. Так што, я думаю, апошнія месяцы, калі павінна быць завершана вызваленне, гэта верасень-кастрычнік. Я бы даў бы такі асцярожны, але з надзеяй за свабоду людзей прагноз. І амерыканцы, я думаю, маюць дастаткова інструментаў, каб гэта дабіцца. Зменіць ли палітыка Польшы? Да, такія меркаванні зараз я чую, але яны супярэчны. З аднаго боку я чую і прадстаўнікоў МЗС Польшы, якія кажуць не. З другого боку мы ведаем, што Польша выставіла 3 умовы для рэжыму Лукашэнкі. І гэтыя умовы, можна сказаць, выкананыя. Першая умова — вызваліць Анджэя Пачобута, выканана. Другая умова — спыніць гібридную агрэсію на мяжы, в прынцыпе, яна выконваецца. Трэця умова — выдаць забойцу Сітыка, гэта салдата польска, які быў забіты мігрантам. Але я думаю, што перакананы, што рэжым даў адказ, што гэты забойца знік на вялікіх абшарах Расійскай Федэрацыі, знайсці мы яго ўжо не можам. Значыцца, тэма ушла як бы ў бок. Але што можа яшчэ ўплываць на Польшу, на змены палітыкі? Это Злучаныя Штаты Амерыкі, якія могуць таксама націскаць на Польшу, ну, напрыклад, каб забяспечыць транзіт калійных угнаенняў праз тэрыторыю Польшы ў Гданьск. То есть, каб мець не толькі Клайпеду, бо ідзе ціск зараз на Літву, і тут, да, раней казалі амерыканцы, што ні на кого не ціснулі, але мне ўражанне складваецца, што ціск адбываецца, напэўна. Такія размовы ідуць. Так што яны могуць мець 2 каналы пастаўкі калійных угнаенняў. Яшчэ не забывайце, што зараз Трамп вельмі актыўна жангліруе НАТО і войскамі Злучаных Штатаў Амерыкі на тэрыторыі краін-членаў НАТО. І ён сказаў, што Германія, вы мяне не падтрымалі ў Іране, я забіраю у вас там 5 тысяч солдат, да? А куды ён? Ён уже, в прынцыпе, 10, да, пашла такая інфармацыя, кажа, я іх у Польшу перанесу. Польша ў гэтым зацікаўлена. Значыцца, тут узнікае у амерыканцаў другі аргумент. Апрача калійных угнаенняў, якія ім патрэбны для свайго унутранага рынка, бо кошт калійных угнаенняў вырас, і гэта ўплывае у тым ліку на кошт харчавання ў Злучаных Штатаў Амерыкі, а гэта негатыўна ўплывае на Трампа як прэзідэнта. Яму яшчэ, акрамя калійных угнаенняў, яшчэ можа быць важна вось якраз такі для Польшы вырашыць праблему бяспекі і перавесці гэтых салдат з Германіі, з Нямецчыны на тэрыторыю Польшы. І гэта можа ўплываць на палітыку Польшы. Рыжанкоў сёння зрабіў заяву, это міністр замежных спраў дыктатара Лукашэнкі, што вось мячык па польскім баку. Але давайте будзем рэалістамі. Ну, калі Польша выставіла гэтыя 3 умовы, окей, яны выкананыя. А дзе нашы умовы? Што дэмакратыя, каштоўнасці, правы чалавека уже мы забудемся. Столькі людзей рэпрэсаваны. Пасля таго, як вызвалі Пачобута, 22 новых палітвязняў у Беларусі. Рэпрэсіі не спыняюцца, да? Судовыя рашэнні выносяцца, экстрэмісцкія спісы павялічваюцца. Нема сістэмных зменаў у палітыцы Лукашенка. Іх нема. А Еўрапейскі Саюз, дарэчы, мае сваё рашэнне 2024 года. Гэта заключэнне Савета ЕС, кіраўнікоў дзяржаў, пункт 10, дзе напісана, што рэжым Лукашэнкі павінен распачаць інклюзіўны дыялог з грамадскай супольнасцю Беларусі і прыйсці да дэмакратычных выбараў. Так вось мы разаслалі усім міністрам замежных спраў. Я і моя каманда рыхтавалі гэты ліст, падпісала, эта заява была прынята кабінетам. І вось яна разослана ва ўсе міністэрствы замежных спраў, што мы просім вас прытрымлівацца вашага рашэння. Спачатку павінен быць размовы з грамадствам, а то над нашай галавой
будуць вырашаць наш лёс, а Лукашенко будзе тут пераможцам, правильно? Вось гэтага дапусціць нельга. І таму я кажу сёння, карыстаюсь, што мы размаўляем, наколькі важна абраць карацыйную раду. Калі мы не абярэм карацыйную раду, все, пустое месца. Будуць міма нас хадзіць. Рация. Менейшае пытанне кшталту эканомікі, плану эканомікі. Вы сёння ўжо казалі некалькі разоў пра тое, што ў Расіі зараз даволі складаная сітуацыя ў эканоміцы. Мы гэта чуем ужо, калі шчыра сказаць, даволі доўга, так? Магчыма, там 10 год, 2 гады, але ўсё Расія пакуль трымаецца. А як гэта скажацца на беларускай эканоміцы? Ці чакаць нам якой эканамічнай турбулентнасці, альбо ўсё добра, і заробкі будуць расці, і праблем якіх не будзе наперадзе? Ну, заробкі зразумела, чаму растуць, таму што просто друкуюцца грошы. Давайте паглядзім на макраэканамічныя паказчыкі. Яны дрэнныя. Падзенне валавага ўнутранага прадукта, апошнія дадзеныя, гэта былі за колькі? За 3 месяцы, да? 0,4%. Падзенне прамысловасці 3,4%. Падзенне апрацоўчай прамысловасці, гэта самае галоўнае для эканомікі Беларусі, 5,7%. У Мінску там увогуле 8,7% у сталіцы. Гэта ж не 0,5%, гэта не 0,1%. Гэта вельмі значныя лічбы. Калі паглядзім за 3 месяца гандлёвы зварот таварамі, бо па паслугах яна статыстыка пазней прыходзіць, я яшчэ няма, там мінус 1,4 мільярда долараў. Няма рэзерваў для росту эканомікі. Няма інвестыцый, мы разумеем. Няма новых тэхналогій, гэта таксама зразумела. Няма новых рынкаў, новых ён спрабуе знайсці ў Афрыцы, але ты рынкі складаныя, яны карумпаваны, лагістычна дарагія. Няма зараз заходняга рынка, бо ён фактычна колькі? У 5 разоў экспорт знізіўся за гэтыя 5 гадоў. Некалькі сот мільёнаў прадаецца тавараў беларускіх на еўрапейскім рынку, а это быў самы доходны рынок. Я ж працаваў амбасадарам у Польшы, у Францыі, Іспаніі, Партугаліі. Я ведаю, што там дельта была вельмі велічэзная. Так што гэта быў прыбытковы бізнес для краіны, скажем так. Да? Пазней Украіна абнулілася. Ну, зразумела, Украіна не купляе беларускія тавары. І вось дзе знайсці магчымасці для росту эканомікі? Іх няма. І ў Расіі, вось паглядзіце, што заявіў пасол Лукашэнкі ў Расіі, Сільвестров, да, ведаю яго асабіста, міністр фінансаў былы. Ён сказаў, што зараз у нас праблемы з продажам тавараў у Расійскай Федэрацыі. Так віцейвата там круціўся, але прызнаў, што ёсць праблемы. Статыстыку пакуль мы не бачым, ну паглядзім. Ён кажа, у чым праблемы? Значыць, як перадолець крызіс продаж беларускіх тавараў на расійскім рынке? Першае, павысіць якасць. Вы что, якость можете повысить за месяц? Ну не, вы годами не можете повысить якость белорусских тракторов. Я рассказывал, когда послом Франции был, як методы заатаковал Лукашенко, я признался, что на презентации белорусских тракторов у Франции тракторы не заводились, альбо ломались. Ну як вы якость эту поднимете? Другой он сказал, сервисные центры треба отчинять. Вы серьезно? За 10-годие не открыли сервисные центры для нашей продукции машинобудования? То есть, а колькі часу треба, каб открыть сервисный центр? Ну это ж не месяц, правда? Это лагістыку. Наступны он кажа, цяжкая крэдытна-грашовая палітыка Расійскай Федэрацыі. Ну, конечно, русскія зараз не даюць крэдыты, каб не пампаваць эканоміку пустым рублём, для того, каб кліенты маглі купляць беларускія тавары. Значыць, якія схемы прапануе Сільвестров? Ён прапануе, каб крэдытавалі гэтыя тавары беларускія банкі. Тое, што робіцца і з Афрыкай. То есть, беларускія банкі праз лізінгавыя кампаніі закупляюць беларускую тэхніку, пастаўляюць у Афрыку, і зараз ён прапануе, чтобы тое самае было ў Расійскую Федэрацыю, а калі заплаціць, ну калісьці заплаціць. Ну гэта же таксама замкнутае кола, разумееце? Так што вайна мае ўплыў на эканоміку і Расіі, і ў тым ліку і рэжыму Лукашэнкі. Ну і таксама паглядзіце ў Расіі, што адбываецца. Расія таксама страціла доходы, свае резервы, яна ўжо іх праела, і нават падзенне ад продажы нафты нават не кампенсуецца вось гэтай высокай нафтавай цэной на нафту у сувязі з вайной у Іране. Чаму? Таму што ў тым ліку і Украіна вельмі эфектыўныя санкцыі ўводзіць. Я маю на ўвазе абстрэл нафтаперапрацоўчых прадпрыемстваў і лагістыкі, якая пастаўляе гэтую нафту на рынкі трэціх краін. Так што я не прагназую там абвал, но сам Лукашенко, гэта яго словы, ён сказаў крызіс. Там рэальны крызіс. Вось, ён хоча гэта змяніць. Таму ён пачынае грукацца ў дзверы еўрапейцаў. Рация. Павел Павлович, вядома стала, што выбары ў раду перанеслі на адзін дзень. А з чым гэта звязана? Скажыце, і ці бяспечна галасаваць людзям за межамі Беларусі і самае галоўнае у Беларусі?
Па-першае, вельмі дзіўна, чаму за некалькі гадзін да галасавання з'явілася інфармацыя аб тым, што ёсць нейкія праблемы з гэтай кампаніяй «Самкан», якая з'яўляецца падвыканаўцам Паўла Лібера. Таму што гэта інфармацыя была публічна вядома яшчэ 14 красавіка. І ніякіх пытанняў не ўзнікала. Але чамусьці за некалькі гадзін да старта галасавання трэба гэту інфармацыю прадставіць. Ну, камісія, як мы ведаем, попрасіла Паўла Лібера прадставіць дадатковыя матэрыялы. Я перакананы, што ўсё он зробіць. Гэтая кампанія, яна там ёсць пытанне, што там ёсць грамадзянін Расіі, але, па-першае, ён уже не грамадзін Расіі, наколькі мы разумеем, а грамадзянін Ізраіля. Яна супрацоўнічае з такімі буйнымі карпорацыямі, як Водафон, Дуалінга, з Інтэрполам узаемадзейнічае. Як толькі пачалася вайна, яны поўнасцю спынілі нейкі бізнес Беларусі і Расіі. У іх 4000 кліентаў. Да яны таксама дбаюць пра сваю рэпутацыю. Яны займаюцца прафесіянальна на гэтым рынке, маюць частку, вялікую частку гэтага рынка, і па што ім займацца махлярствам. Так што я веру Паўлу Ліберу, я лічу, што гэта бяспечна. Мінулыя выбары паказалі, прадэманстравалі, што абсалютна для беларусаў у Беларусі і па-за межамі Беларусі было бяспечна галасаваць. Сістэма спрацавала дакладна. На 100%. Небяспечна для кандыдатаў. Вось нам крымінальныя справы, нам экстрэмісты, вось нашай па кааліцыі ўжо там 7 спробаў вярбоўкі, арэшт маёмасці у Беларусі, пагражаюць родным. Вось да, гэта небяспечна. Вельмі важна абраць Коордынацыйную раду. Я сустракаўся вось на днях з адным з еўрапейскім чыноўнікам. І ён мне сказаў, на наступны год будзе паменшана дафінансаванне дэмакратычнага руху Беларусі на 50%. З 30 мільёнаў до 15 мільёнаў еўра. Першыя, ён сказаў, памруць ініцыятывы культурніцкія, адукацыйныя, ну і іншыя. Наступна гэта будуць праваабаронцы, будзе паменшана дафінансаваць. Значыць, менш змогуць дапамагаць палітвязням і менш змогуць збіраць інфармацыю, каб перадаваць аб фактычнай сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Наступна гэта будуць дэмакратычныя інстытуты, але яны вельмі мала атрымліваюць, гэта там невялікая частка. І з наступнага года СМІ, сродкі масавай інфармацыі, 50% будзе скарочана. Значыць, СМІ альбо закроюцца, альбо кагосьці трэба будзе звальняць. І вось узнікае пытанне, чаму ніхто не разумее, што калі мы моцныя, калі мы маем дэмакратычныя інстытуты, то мы можем адстойваць нашы інтарэсы. Мы можем змагацца за тое, што Беларусь не трэба аддаваць Лукашэнку, не аддаваць рускім, рускай ідэалогіі, рускаму міру. Уявіце сабе гісторыю. На Коордынацыйнай радзе бы прагаласавала 1 мільён беларусаў. Гэта бы, напэўна, не дазволіла бы ні аднаму партнёру у Берліне, у Парыжы, у Варшаве, у Брусэлі прайсці міма нас. Яны павінны былі бы лічыцца з нашым голасам. І гэта бы, напэўна, ўплывала на рэжым Лукашэнкі. Ён бы разумеў, што беларусы хочуць гэтых перамен. Мы карыстаемся сацыялогіяй, але праз гэтыя выбары мы можам гэта даказаць. Людзі, праўда, вазьміцеся за галаву, зразумейце, што нас проста здадуць. Будзе бізнес as usual. І я звяртаюся да ўсіх, і для журналістаў, для палітыкаў, палітолагаў. Нам трэба будаваць, а не разбураць. Нам трэба ўзмацняць свае інстытуты. Ну, вось глядзіце, еўрапейцы паставілі Лукашэнку умовы. 4 умовы. Першая умова – спыні рэпрэсіі. Другая умова – вызвалі палітзняволеных. Згодны, абсолютно. Третья умова – перастань гібридную агрэсію. Окей, гэта інтарэс Еўропы, згодны. Четвертая умова – спыні падтрымліваць вайну Расіі супраць Украіны. Таксама згодны, добра. 4 умовы. А дзе нашы умовы? Дзе нашы умовы? Як нам вярнуцца да хаты? Да? Як незалежныя СМІ могуць вярнуцца да хаты? Як палітычныя партыі могуць працаваць Беларусі? Як адмяніць гэтыя экстрэмісцкія спіскі? Трансгранічны пераслед беларусаў? Гэта нашы умовы. І вось хто будзе адстойваць гэтыя умовы? Скажыце, не будзе стратэгічнага дыялога з Еўрапейскай камісіяй і не будзе магчымасці давесці Кая Каллас ці там старшыні Еўрапейскай камісіі Урсулі фон дер Ляйен нашу пазіцыю. Нават самая паважаная і самая вядомая палітык нашай краіны, Светлана Ціхановская, недастаткова будзе яе, каб спыніць вось гэтае бізнес as usual, як з Лукашенко. Таму я заклікаю не пытанне адносна мяне як палітыка, пытанне нашага далейшага функцыянавання, экасістэмы, інфраструктуры дэмакратычнай. Гэта унікальна. Вось уявіць сабе, мы зараз маем дэлегацыю афіцыйную ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Гэта юрыдычнае рашэнне. Нас выкінуць адтуль немагчыма, бо адзін шлях есть. Нашу дэлегацыю можа замяніць абраны дэмакратычна беларускі парламент. Так вось, калі мы не правядзем гэтыя выбары, альбо яны будуць увогуле мінімальныя, не будуць прызнаны, у выніку у Радзе будзе парламенцкай асамблеі пустое месца. І паверьце мне, досведу дыпламата
які працаваў усё жыццё амбасадарам і дыпламатам. Праз заўтрашні дзень, паслязаўтрашні дзень там уже будуць сядзець Гігін, Гайдукевіч і все остальное. Бо заходнікі пачнуць дыялог. Вось так будзе гэта. Пытанне толькі часу. Так мы што, хочам здацца ўсё, што мы все змарнавалі? Давайте быць моцнымі, трэба ісці галасаваць, як мага больш, галасаваць, не баяцца рабіць гэта. І каб знікла Коордынацыйная рада, гэта інтарэс толькі у КДБ рэжыма Лукашэнкі і ў Расійскай Федэрацыі. Гэта іх інтарэс, каб нас не было. Рускія зайшлі ў парламенцкую асамблею Рады Европы з платформай і шчаслівыя. Усе СМІ расійскія напісалі: вау, гэта галоўная падзея дэмакратычнай апазіцыі Расіі за мінулы год. Мы маем афіцыйнай дэлегацыі, дабіваемся рашэнняў у нашых інтарэсах. А ўсе кажуць: ерунда, фігня, нам гэта не трэба. Сур'ёзна. Дзякую, вялікі Павел Павлович, за размову. Беражыце сябе і жыве Беларусь. Жыве вечна. Паважаныя гледачы, ну а вы, конечно, ставьте падабайкі, подписывайтесь на канал, калі для вас гэта бяспечна. Ну а я з вами развітваюся. Жыве Беларусь.